Ой, цудоўны вобраз у мяне сёння атрымаўся. Такі стыльны, усё падабрана як трэба. І сукенка, і ўпрыгажэнне. І прычэска у мяне сёння незвычайная. Трэба будзе заўтра зрабіць такую ж. І ўсе будуць глядзець толькі на мяне. Добрый вечер усім! Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прабачце, я вас не заўважыла. Салют, Топа. Чым займаешся, Яночка? Рыхтуюся. О, да чаго? Як да чаго? Мы ж заўтра дамовіліся пайсці ў парк. Ага, ну, дамовіліся. Але навошта рыхтавацца да паходу ў парк? Ты ж не ў лес збіраешся. Заплечнік з рознымі карыснымі рэчамі не патрэбны. Топа, да пры чым тут заплечнік? Вось уяві, мы пайшлі ў парк. Ага, я ўжо даўно гэта ўяўляю. І як мы будзем на каруселях катацца і марожаным ласавацца. Ой, Топа, ты думаеш толькі пра сябе. А про кого мне яшчэ думаць? Мы ж у парк ідём, каб павесяліцца, прысмакі паесці, атрымаць асалоду. Топа, слухай мяне уважліва. Вось ты хто? Хо, Янка, не дурэй, ты мяне выдатна ведаеш. Я Мішка Топа. А яшчэ хто? Яшчэ? Яшчэ, ну, ты маеш на ўвазе, што я ласун? Дык гэта не толькі я. Мядзведзікі усе такія. Прычым тут твая любоў да прысмакаў? Ты, Топа, вядучы калыханкі. Вось ты пра што. І цяпер уяві, што ты адправіўся ў парк. Ну? Вакол будзе шмат дзетак з бацькамі. Так гэта здорава! Можна будзе з дзеткамі пагуляць? Топа, ты, як тэлевізійны вядучы, павінен не пра гуль, не пра смакі думаць. А пра што? Ой, ну і някемлівы Мішка. Ты павінен заўтра выглядаць бездакорна, каб падаваць дзеткам прыклад. Вось ты пра што. Так што прыйдзецца папрацаваць над тваім вобразам. Ой, Янка, навошта мне гэта? О, ты лепш над сваім папрацуй. Я ўжо гатовая да заўтрашняга паходу. Са мной усё у поўным парадку. А з табой... А што са мной не так? Лепш адкажы, што з табой так. Ты нейкі калматы, апрануты без усялякага стылю. А затое мне зручна. Моя вопратка мне падабаецца. Так што адчапіся. Добра, я адчаплюся. Толькі улічвай, што заўтра ў парку дзеткі будуць гуляць толькі са мной. З чаго гэта? А з таго, што я буду прыгожай ва ўсіх сэнсах, буду выдзяляцца, а ты застанешся незаўважаным. На цябе нават ніхто не зірне. Ты так лічыш, Яночка? Упэўнена. Ну-ну. Ёсць у мяне адна ідэя. Нарэшце, вырашыў мяне паслухацца і змяніць вобраз? Менавіта. Яшчэ паглядзім, хто застанецца незаўважаным. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Паглядзіце, я выдатна выглядаю. Ой, як заўсёды, Яночка. Гэта я падрыхтавалася да заўтрашняга паходу ў парк. Ну, малайчына. Вы скажыце, дзядуля, праўда, заўтра ўсе будуць глядзець толькі на мяне? І сябраваць усе захочуць толькі са мной? Ой-ой-ачки, хто ж гэта да нас завітаў? Прывітанне, дзядуля. Што, не пазналі мяне? Голас, здаецца, падобны да голаса Топы. Да гэта я і ёсць. Ой, не магу. Топа, што за маскарад? Навошта ты вырашыў сланом апрануцца?
Ну як, навошта? Ну. Каб завтра ў парку не застацца незаўважаным. Дык вось яно што. Слон у нашым парку дакладна яшчэ ніколі не бываў. Дакладна, Топа. Так што ты, Яначка, прайграла. Усе будуць глядзець толькі на мяне. О, і гуляць толькі са мной. Хто ж адмовіцца пасябраваць са слоном? Скажыце, дзядуля. Ой, рассмяшылі вы мяне, мае даражэнькія. Ну, Топа слон, гэта сапраўды вельмі смешна. О. А я вас чым насмяшыла, дзядуля? Я ж выдатна выглядаю, самі сказалі. Кветачкі мае, вы забыліся на вельмі простую, але такую важную рэч. На якую? Ёсць такая прыказка. Не глядзі, што на галаве, а паглядзі, што у галаве. Ой, сапраўды. Янка, на твою сукенку ніхто і не паглядзіць. Калі ты будзеш нос задзіраць, выхваляцца. Дык і на твае носы вушы таксама ніхто не зірне. Так, кветачкі мае сябруюць і гуляюць з тымі, хто паводзіць сябе разумна і прыязна, і ведае розныя гульні, і не глядзіць на ўсіх звысоку. Ура! Значыць, заўтра ў парк я магу пайсці без гэтага касцюма. Можаш. А то я, шчыра кажучы, ён мне так на нос цісне, Ага. і дыхаць цяжкавата. Ой, пайду. Дзядулечка, а вы заўтра перад паходам у парк пакажаце нам некалькі новых гульняў, каб мы навучылі дзетак і разам пагулялі? Вядома, пакажу. Толькі, Яначка, табе трэба апрануцца ў больш штосьці зручнае. А то ты будзеш перажываць, калі раптам запэцкаешся. Вядома, дзядуля, я ўсё зразумела. Ага. Дзякуй за навуку. Калі ласка. А зараз давайце разам мультфільм глядзець. Ага, глядзім. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Цікавых усім сноў. Сустрэнемся заўтра ў парку. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.